Прэс-служба паведаміла, што Лукашенко падпісаў загад аб вызваленні 18 чалавек, сярод якіх 15 палітзняволеныя. Іхных імёнаў не назвалі, але вядома, што большасць жанчыны. Тым часам працягваюцца палітычна матываваныя суды. Надойчы стала вядома, што спартоўцы, прызёрцы чэмпіянату Еўропы па пляжным рэгбі Марыі Шакуры прысудзілі хатнюю хімію за нібыта спрыянне экстрэмісцкай дзейнасці. Таксама стала вядома, што суд над журналістам Паўлам Дабравольскім праходзіць у закрытым рэжыме. Судзяць яго за нібыта здраду дзяржаве. А напрыканцы лютага былыя менеджеры баранавіцкага выдання «Інтэкс-прэс» Уладзімір Янукевіч і Андрэй Пакаленка атрымалі 14 і 12 гадоў адпаведна, таксама за здраду дзяржаве. Праваабаронцы паведамляюць, што вядома сама меней пра 183 асобаў, якіх узялі пад варту паводле так званай справы Гаюна. Таксама сёння стала вядома, што журналістку Ціну Палынскую і дачку Маргарыту Рабіновіча судзілі да 2 гадоў пазбаўлення волі у калоніі кожную, пра што піша праваабарончы цэнтр «Вясна». Но ўжо зараз, як мы і абяцалі, палітычны аглядальнік радыё «Свабода» Юрый Дракахру з намі на відэасувязі. Спадар Юрый, вітаем вас, добрый вечар, дзякуем, што далучыліся да эфіру. Добрый вечар, вітаю вашых гледачоў. Спадар Юрый, ёсць меркаванне, што Лукашенко выпускае палітзняволеных, каб даслаць нейкі сігнал Вашынгтону, што, маўляў, ну вось давайце, я іду насустрач вам, давайце працягваць гэтую вялікую угоду. Ці спадзяецца таксама Лукашенко на тое, што ў Вашынгтоне не заўважаць вось гэтыя новыя прысуды, бо цягам апошніх некалькіх дзён мы пачулі вялікую колькасць пераследу перадусім нашых калегаў-журналістаў? Магчыма, і разлічваю. Справа ў тым, што 28 лютага, у дзень, калі пачалася амерыканская военная аперацыя ў Іране, з вуснаў прэзідэнта Трампа, ці за дзень да этого, ну, там блізка, прыгучалі словы, калі его журналіст пытаў, як там у Беларусі, як там перамовы ідуць. Трамп сказаў, у нас выдатныя адносіны, мне вельмі падабаецца тамтэйшы лідар. Ну, я думаю, что это такая была, что называется, анестезия для Лукашенки, что не трэба ўжо надта выказваць сваё незадавальненне амерыканскай аперацыі. І так і атрымалася. Лукашенко толькі на 3-й дзень выказаў сваё шкадаванне з прычыны гібелі Алі Хаменеі, лідера Ірана, але ў такіх даволі как бы мягких тонах, ну, значно больше мягких, чем то, як это выказаў Путин. Вось. Ну и вот был зроблены этот жест вызвалення яшчэ невялічкай порцыі, скажем так, колькасці палітвязняў, як знак того, что, негледзячы на вайну, мы готовы працягваць дыялог. Ну и як бы пас быў прыняты ў Вашынгтоне спадаром Коулам, что да, дзякуй. Как бы мовіць, крок в правильном накірунку. Вось. Так что размова працягваецца. Ну а што тычыцца таго, што рэпрэсіі працягваюцца, ну, ведаеце, справа ў тым, што амерыканскія прадстаўнікі і той же спадар Коул, его папярэднік на перамовах Кіт Келах казалі, ну так, мы ведаем пра эту з'яву, ну, будзем яе вырашаць, можа быць, калі-небудзь. Вот у нас зараз як бы задача вызваляць тых, хто сядзіць, што, дарэчы, спадар Коул вот і цяпер нагадаў, сказаўшы, што ну, прэзідэнт Трамп мне даручыў вызваліць всіх, ну вот я і выконваю. А тое, што колькасць павялічваецца, ну павялічваецца. Ему, дарэчы, таксама это пытанне задавалі, і он вот прыкладна так, як я вам зараз адказваю, так і казаў, ну да, ну мы ведаем. Спадар Юрый, але мы бачым, што, на жаль, не ўсе людзі могуць дачакацца гэтага вызвалення. Навіна з апошніх дзён памерла палітзняволеная на хатняй хіміі Алена Панкова. То бок, акрамя таго, што ёсць нават драконаўскія выракі для новых палітвязняў, маем як бы чарговую смерць чалавека пакаранага паводле палітычнага артыкулу. Больш за год ужо прэзідэнт ЗША Дональд Трамп знаходзіцца на другой кадэнцыі зноў ва ўладзе. І гэты працэс перамоваў, працэс вызвалення палітвязняў усё цягнецца і цягнецца. А Лукашенко цэдзіць вось гэтыя порцыі, вызваляе людзей, часам тых, каму мала засталося сядзець за кратамі і гэтак далей. Ці тут Лукашенко, на вашу думку, не рызыкуе, што ён можа праз зацягванне працэсу згубіць нейкія магчымасці?
Так не выглядае. Ну, ведаеце, калі вы мне задаёце вот такое пытанне, я магу вам адказаць толькі, што я не спадар Коул. Ну, вот, калі ён кажа, што ну да, мы в курсе, но вот мы вызваляем тых, хто ёсць. А калі эта колькасць як бы фактычна не меняется, то ну а што я магу зрабіць? Ну это магчыма будзе наступным пунктам нашых перамоваў, адказвае спадар Коул. Ну вот я магу вам толькі паўтарыць тое, што кажа ён. Сказаць, што для них это сакрэт, это не сакрэт, яны ведаюць. Сказаць, што яны так рэагуюць таму, што я не ведаю чаму. Магчыма, таму, што як бы калі вызваляюць, умоўна кажучы, там Беляцкага, там Бабарыку, Калеснікаву, про это піша весь свет. А калі пасадзяць яшчэ там, я не ведаю, 10 ці 100 чалавек, ну, свет як бы рэагуе менш эмацыйна, таму што ну, не в адной Беларусі людзей сажаюць у турму. Магчыма, такое тлумачэнне. А калі Джон Коул кажа пра тое, што Дональд Трамп яму даручыў вызваліць усіх беларускіх палітвязняў, гэта таксама якім чынам аказвае нейкі ціск на Александра Лукашэнку? Ну, справа ў тым, што я думаю, што тут насамрэч не проста Трамп даручыў. Я думаю, што нейкая папярэдняя дамоўленасць была. І я думаю, што і Лукашенко даваў згоду на вызваленне всіх, хто сядзіць на дадзены момант. Вось. Я не думаю, што вот просто Трамп даручыў і як бы рабі як можаш. Я думаю, што нейкія абяцанні такія не вельмі пэўныя з боку Лукашэнкі былі. Але і я па шчырасці сумняюся вот пры цяперашнім стане двухбаковых адносінаў, што Лукашенко абяцаў, што я всіх вызвалю першае, а другое больш нікога сажаць не буду. Вот это ён наўрад ці абяцаў па шчырасці, я не думаю. Ну, а што тычыцца выканання нават гэтага, так бы мовіць, абяцання, цяжка сказаць. Справа ў тым, што ўсё ж такі і вайна ёсць фактарам, а самае галоўнае, Масква ёсць фактарам. І мы памятаем, вот пэўны час таму, пару тыдняў таму, быў такі залп расійскіх каментароў. Это был и СВР, служба внешней разведки, и российские дипломаты, Захарова, Галузин. И Захарова, принамсі, тогда казала, что мы вітаем, что белорусские улады як бы навели порядок, сажают кого трэба. Ну, магчыма, что вот вызволенне так вот прям всех, кто сядзіць, ну, расейцам, может быть, и не тое, чтобы не спадабалася, им все роўна. Але вот яны бы лічылі, што это ці не дэстабілізуе это сістэму ў Беларусі, ці не надта вялікай саступкай Вашынгтону это будзе, ці не надта вялікім збліжэннем. Мы з вами лічым, што Лукашенко не надта блізка як бы ідзе насустрач амерыканцам. А ў Маскве лічаць, што надта блізка, занадта блізка, што это можа і закранаць інтарэсы Расіі. Лукашенко з гэтым павінен лічыцца, он гуляецца з Масквой, он гуляецца з Вашынгтонам. А на вашу думку, Маскве не падабаецца ўвогуле вось гэты дыялог, які з Лукашэнкам адбываецца? Яны не ўспрымаюць гэта, як не ведаю, вакно магчымасцяў новае, што вось, маўляў, іхны там хаўрушнік, падданы, як мы яго там характарызуем, мае дадатковую сувязь з Амерыкай. І будзе расійскі інтарэс. Я думаю, што ў них стаўленне дваістае. Справа ў тым, што я хочу нагадаць, што власна гэты дыялог пачаўся з таго, это был, принамсі, тады один з матываў, што Лукашенко быў асобным каналам для, як бы мовіць, канфідэнцыйнай, делікатнай камунікацыі з Крамлём. Такі, якога не было, вот такога іншага не было. Чаму, як, меня не пытайце, не ведаю. Трампу видней, чаму. І Путіну видней. Это все ж таки был канал паміж імі. Он быў карысны і для Путіна, і для Трампа. І таму, як бы, они не былі супраць. Акрамя таго, як бы, вот эта камунікацыя Лукашэнкі з Вашынгтонам, ну, яна і для Расіі адкрывае нейкія магчымасці. Это прецедент. Вот, што Америка можа зняць санкцыі супраць фактычна краіны суагрэсара. Ну, зможа суагрэсара, можа зняць і з агрэсара. Магчыма, гэтым смягчэннем санкцый можна скарыстацца, ну, напрыклад, там, я не ведаю,
поставляют, скажем, детали для Боингу в Беларусь. Но, может быть, их можно потом там, в Россию передать. Я этих схем не ведаю. Но, принамсі, расейцы таксама могуць скарыстацца гэтым. І таму, калі б яны былі вот катэгарычна супраць, нет, ні в якім выпадку. Так я думаю, што Лукашенко просто забаранілі. Вот. Але як бы пэўныя перасцярогі у них ёсць. І яны вот этим залпам сваіх каментароў показали, что Лукашенко з іх пункту гледжання, ну, скажем так, наблизился до чырвонай линии вот этих вот адносінаў, что, ну да, это як бы и нам выгодно, и мы сами, Москва сама вядзе перамовы, там этот Дмитриев, здаецца, як это прадстаўнік Кремля, так он весь час гойсае по Америце. Да? Дмитриев, пробачьте, так. Так. Да. Ну вот. Так что это не та ситуация, что Москва с Вашингтоном не размаўляе, а Лукашенко размаўляе. Она таксама размаўляе. Але, ну, у них пэўныя перасцярогі ёсць, и он их павінен як бы улічваць. Але, ну, цяжка сказаць. Магчыма, все-таки вот тое, пра што і напрыканцы года мінулага казаў Коул, что вызволение, здаецца, он называл 1200, там ці колькі, ці 1000 он называл, 1000 человек. Ну, магчыма, это и адбудзецца. А вось тое, што Лукашенко не паляцеў на гэтую раду міру, гэта таксама, на вашу думку, перасцярога, ён баяўся Москвы? Я думаю, что там даже Москва сказала хутчэй, что, ведаеце, вот не трэба. І мне здаецца, ну, як бы ёсць пэўны прэцэдэнт, ведаеце, Беларусь в свой час, яшчэ до 2020 году, калі-нібыта нармальныя, ну, прынамсі не такія шчыльныя адносіны з Москвой былі. Беларусь выходзіла ў так званае ўсходняе партнерство з еўразвязам, дзе была Беларусь, но не было России. І Лукашенко спачатку туды просто не запрашалі, таму што он дыктатар, а потым уже і запрашалі, а он не ехал. Потому что в Москве нават тады казали, что нет, вот как бы присутничать на саммитах организации, в якую выходит Россия, не выходит Россия, выходит Беларусь, ну, это кепска. И он туды не ездил. И я думаю, что он и зараз не поехал. Таму ж. Але, ну, вот, як бы, тым не менш, дыялог ён працягвае. Я думаю, что и вызваленне Статкевича и Левой таксама был жест на адрес Вашингтона. И вот вызваленне вот этой апошняй партии палітвязняў зроблены уже пасля пачатку войны. А вот война войной, можно назвать ее вероломством, як было сказано в его заяве, але у нас свои адносіны працягваюцца, и никто их разрывать не збіраецца. Як бы для публики беларускай, у тым ліку для России, вот есть Гриша Азарёнок, які раве, свой джихад обвяшчае. Вот, ну это так, это не звяртайце ўвагі. Звяртайце ўвагу вот на тое, што робіць Лукашенко. А Лукашенко вот вызваліў яшчэ невялічкую порцыю, ну так вот, как бы, колькі змог. Лукашенко вызваляе палітвязняў, безумоўна, пры дапамозе беспасярэдняга ўдзелу ў гэтых працэсах Вашынгтону. А што датычыць Еўропы і еўрапейскіх санкцыяў, да прыкладу, нобелеўскі лаўрэат Алесь Бяляцкі ў інтэрв'ю брытанскаму выданню The Times заявіў, што яго вызвалілі дзякуючы санкцыям Захаду супраць Лукашэнкі і заклікаў у тым ліку не змягчаць гэтых санкцый. Спадар Юрый, ну, на ваш погляд, ці сапраўды Еўропа нейкім чынам уплывае на працэсы вызвалення палітычных зняволеных? Перадусім, калі мы кажам пра гэтыя санкцыі, якія былі ўведзеныя не за палітычных зняволеных, а перадусім за суудзел Беларусі ў вайне супраць Украіны. Ну, видите, я бы сказал, что формула, которую огучил Олесь Беляцкий, она, ну, скажем так, мягко кажучи, неполная. Потому что сур'ёзныя санкцыі, в тым ліку эканамічныя санкцыі, былі ўведзеныя з пачатку вайны, з лютага 22 году, і яны узмацняліся год ад году. Але вызваленне, скажем так, знакавых палітвязняў, такіх як Алесь, пачалося
толькі ў 25-м годзе. Пачалося тады, калі прэзідэнт Злучаных Штатаў Дональд Трамп пачаў новую палітыку. А эта новая палітыка палягала ў абмене, палягала ва взаемных уступках. У тым ліку і як бы прэстыжных, калі там Лукашэнку называлі паважаны прэзідэнт Рэспублікі Беларусь, там запанкі дарылі, запрашалі ў Раду міру і здымалі санкцыі, змягчалі санкцыі. Ну, вот это был обмен. І таму казаць, што его вызвалілі толькі таму, што былі санкцыі. Санкцыі былі ў 22-м, 23-м, 24-м годах, калі Алесь сядзеў, працягваў сядзець, і яны не спрыялі его вызваленню. А паспрыяла его вызваленню ізноў жа новая палітыка Дональда Трампа. Ну, можна сказаць, што калі б санкцый не было, так Трампу не было б што мяняць на таго ж Алеся. Но он менял, і вызваленне адбылося дзякуючы абмену. Можно казаць, што это абмен быў неправільны, амаральны. Ну, это магчымыя аргументы. Но казаць, што Алесь выйшаў толькі таму, што былі санкцыі, ну, это, я бы сказал, як я сказаў, это не поўнае тлумачэнне. Ну так, перадусім ён кажа пра еўрапейскія санкцыі. Весь час спадар Юрый, задаемся пытаннем вось гэтыя гады. Што можа спыніць рэпрэсію ў Беларусі? Ці толькі змена палітычнага рэжыму, ці ўсё ж такі Лукашенко можа адматаць сітуацыю да 19-го, ну, умоўна, да пачатку 20-го года, і хто гэта можа зрабіць? Ваша меркаванне? Ну, калі разважаць по прэцэдэнту, што называецца, то двойчы это адбывалася. Это адбывалася пасля 8-го году, і это адбывалася пасля 15-го году. Калі была заключена сделка, тады як бы мотором этой сделки быў еўразвяз в абодвух выпадках. Злучаныя Штаты трымаліся так в баку і прахалодна ставіліся да гэтага. Ну, магчыма, нешта падобнае і зараз можа адбыцца, і магчыма Дональд Трамп это і мае на увазе, што нешта такое можа адбыцца. Это не значит, что это будзе вяртанне ў 16-й год, што не будзе ніякіх палітвязняў, што рэпрэсіі не будуць як бы працягвацца, што палітвязняў новых не будзе, і пасля 16-го году іх практычна до 20-го году амаль не было. Ці магчыма это? Ну, это ёсць пэўная рызыка в этом варыянце, пра што гаворыць і Алесь Беляцкі, але ёсць рызыка і ў іншым сцэнары, якой адстаивае і Алесь Беляцкі, і Святлана Ціхановская, якая кажа, што трэба ўзмацняць санкцыі. Ну, я яшчэ раз паўтару, да 25-го году яны ўзмацняліся, і пакуль не прыйшоў Трамп, нават таких невялічкіх саступак, як вызваленне некалькіх палітвязняў, некалькіх соцень палітвязняў, іх і не было. Лукашенко нікога і не вызваляў да таго, як прыйшоў Трамп. Так што ці працяг гэтай палітыкі, а потым, ведаеце, вот, што тычыцца зніжэння, ну, у сэнсе ўзмацнення санкцый. Вот я паглядзеў, цікавая такая лічба. З 21 по 25 год экспорт Беларусі ў еўразвяз упаў 14 разоў. 14 разоў. При тым, што экспорт ва все астатнія краіны свету не змяніўся, як вкапаны, 40 мільярдаў даляраў. И в этом сенсе, ну, коли экспорт упал 14 разов, куда его снижать далей? Там это уже 400 миллионов долларов засталось, а это, в принципе, вельми не шмат. Ну, будет 40, и что? Лукашенко рухнет, его режим рухнет? Нет. При том, что я кажу, весь гандель 40 миллиардов. Ну, Спадар Юрый. Ну, мне невідавочна. Я не ведаю, может быть, Тихановская ці Беляцкі ведае, як бы, на колькі павінны быць санкцыі ўзмоцненыя, каб Лукашенко встаў на колени. Может, они ведаюць, я не ведаю.
Спадар Юрый, літаральна вельмі кароткае пытанне, мы сёння задавалі яго нашым гледачам у YouTube-трансляцыі. Ці вызваліць Джон Коул усіх палітвязняў? Варыянты адказаў так, не, часткова, альбо Лукашенко пасадзіць іншых. Як вы мяркуеце? Ну, тут моя надея. Я хотел бы, чтобы вызвали. Я верю, что Коул этого хочет. Я думаю, что Лукашенко так само это может сделать. Я полтору, есть досвід 8-го, есть досвід 16-го годов, які дозволяє сказать, что вот нема у него такой вот как бы абсолютной забабоны. Нет, не вызвали ни под каким, ни за что. За что-то вызволить. А это уже питання гандлю.